Пам-пам-пам. Відзік. Пагаворым з табой крыху пра серыял Fallout. Я паспеў паглядзець толькі 2 серыі, перакладу не знайшоў, таму глядзеў субтитрамі ў арыгінале. У прынцыпе, ты там можаш сабе нічога такое такога... дазволіць. Я не магу сабе такого дазволіць. Ну там, у прынцыпе, нічога не Складана? шмат нейкіх гаворак, ну. Месцамі там просто у гэтага каўбоя, які там на пачатку яго крыху акцэнт такі тэхаскі, ці што я не ведаю, як яго назваць, і ён крыху нібыта праглынае канчаткі і з нейкай шыпіць напрыканцы словаў. Вось гэта было складана расчуць, але субцітры яны шмат у чым нас ратуюць. Вось гэта за табой. Давай, калі ласка, Ляпі. Значит, гісторыя якая. Я нарадзіўся, ладно, не з гэтага пачнем. Што гаварыць? Выйшаў серыял Fallout, якога мы не буду казаць, што мы супер-пупер чакалі і тут ажно это самае. Я толькі нядаўна як даведаўся, што ён вось-вось выйдзе там. Ну, нават яго распрацоўка не тое, што каб выклікала вялікія хвалі зацікаўленасці, таму што мы ўсё ж таки ўжо не раз апякліся гэтай усе рэлізы усім нам любімых і вядомых франшыз, і таму ўжо мала засталося тых, хто бы чакаў штосьці добрае ад чарговай экранізацыі, таму і па Falloutу у мяне было толькі адно, каб яны ўжо зусім яго не згаўнілі. Ну таксама у мяне планка чаканняў была вельмі нізкая, прытым я яшчэ чамусьці думаў, што гэта Netflix робіць, па выніку гэта Amazon Prime, для Amazon Prime здымаюць. І можа таму гэта апынулася крыху лепш, чым я чакаў. Так. Ну слухай, нават не крыху. Добра, прабачу. Ну тут доўга не ведаю нават, што і гаварыць, у тым сэнсе, што я, па-першае, паглядзеў яшчэ не ўсё. На пачатку мы ўжо пачалі абмяркоўваць пераклад, пытаецца ўсё ж таки пераклады ўжо ўсіх серый агучка ёсць. Я нават не даглядзеў, колькі там усяго серый. Потому что 8, ну, значит, я Fallout паглядзеў. За вечар 4 серыі, разгрузіўшы 7 тонн, значит, гравія. На пачатку было 6 тонн, что такое? Зараз пакуль тут сядзіш, до конца выпуска відзіка ўвесь разгрузіш. Ужо было 15. Так, 6-7 я говорю. Ось, я не ведаю, ці гэта праз тое, што я быў вельмі стомлены, у мяне не было сіл для таго, каб дакалуплівацца да серыяла, ці што. Так, у мяне не было таксама нейкіх чаканняў, я нават не скажу, што я супер там з нейкім нейк узбуджана уключаў, я проста лёг такі, ёсць жа яшчэ Fallout, павінен быў выйсці, пайду пагляджу. І ці ёсць пераклад, і ўсё, агучка аказалася на адным з сайтаў пірацкіх, не трэба нас асуджваць, у складаныя часы жывем. Значит, Fallout серыял выйшаў. Што, калі коротка сказаць, я уже пісаў пра это ў Twitter, ён аказаўся лепш, чым я чакаў. То бок серыял аказаўся лепш, вышэй за тую планку, якую мы адразу для яго паставілі. Ну, не скажу, не далічу сябе да фаната, але ўсё ж таки аматары гэтай франшызы. Што можна сказаць? Нават я паглядзеў 4 серыі. Мне спадабалася, што моя адна з самых, што я вельмі не люблю у большасці серыялаў, гэта шматгаварыльня. Шмат якіх серыялаў увесь гэты час серыі запаўняецца большасцю проста размовамі паміж героямі, і праз размовы яны намагаюцца і лор табе патлумачыць, і пра гісторыі нейкі патлумачыць, і стасункі аднаго з адным патлумачыць, все это праз балабольства. На дзіва тут размову, канешне, зразумелая, но тут ёсць, але я заўважыў, што мне падаецца, ніводная размова не доўжыцца больш за хвіліну. То бок у серыяле нешта заўсёды адбываецца. Яна як бы па-геймерскі насычана, я бы сказал, рознымі квестамі. То бок за 4 серыі там адбудзецца шмат якіх дробных, не супер-пупер важных падзей, але іх даволі шмат. І заўважна, што аўтары
як гэта не часта бывае, даволі блізка і па-сапраўднаму ведаюць серыю, ведаюць франшызу. Таму што велізарная колькасць дробных адсылак, дробных рэчаў, якія трэба просто ведаць. То бок трэба пагуляць, і каб іх дадаць у серыял, трэба ведаць пра іх існаванне і пра ты нагуляўся, і ты ведаеш гэты ўсе рэчы, усе гэтыя рэчы пераносяцца ў гульню, у кіно, у серыял. І ў гэтым серыяле іх десяткі рэчаў, то бок усю ежу, якую там мы можам знайсці, ўсё там ёсць гэта ежа, усе гэтыя цукарныя там бомбы, ўсё гэтае там кансервы, бляшанкі. Я тут заўважу, што хутчэй за ўсё яны ўсё ж такі не гулялі непасрэдна, а там хутчэй за ўсё былі нейкія кансультанты ад гульні, якія расказвалі, што вось гэта фан-сервіс, ён зойдзе абавязкова тым, хто гуляў гульню, таму дадавайце нюка-колы пабольш, рад-таракана туды ўпіхніце. Я вось, дарэчы, я больш нават не пра... Зразумела, што там, канешне, як гэта ў гульні пра Fallout не будзе нейкіх асноўных той же самы нюк-колы ці Fallout Wildboy, ці, канешне, это ўсё будзе. Я маю на увазе, што там нейкія такі дробязі, нейкія такія дробныя рэчы, якія паказваюць літаральна вось адзін раз там недзе там праскачыла нейкі там надпіс, яшчэ нешта, што можа быць у ўсім серыяле, ва ўсім серыяле больш не паўтарыцца, але гэта рэчы такія тыпу калі вельмі паверхнасна быць знаёмым з франшызай, ты пра яе ведаць не будзеш. І гэта гульня вельмі насычана. Другое, што мяне здзівіла, што яна серыял разнастайны. Спачатку пачынаецца нейкая камедыя, такая яскравая, чорная, па-фалаўцку яскравая, такая разнакаляровая, ўсё тут кроў чырвона-чырвоная, тут шэрыя сцены, але такія ярка-блакітныя касцюмы, ўсё такое сакавітае, а потым пачынаецца нейкая, прям жорсць, нейкі жарсцяк. Трэшак, і ўсё, вось так вот неяк змяняецца адно з другім. І мне, напрыклад, уразіў, ось я быў ажно ўражаны гэтымі эпізодамі, пачатковымі эпізодамі з гэтым Максімусам, з хлопцам, які жыве чорны гэты хлопчык, які збраяносец, які жыў у гэтых бараках, у лагеры. А там ён так неяк граў, што ажно ўжо нейкі пайшоў, не то што артхаус, но драма пайшла. Пра тое, як яму там хрэнова, што его там збіваюць, што там нешта з сяброўкай адбылося. Парашу прымушаюць. Да, і нейкі, як его там ты ажно бачыш яго гэтыя перажыванні. Я быў здзіўлены, што ў серыяле такога кшталту, такога парадку, яны так шмат увагі было аддадзена вось гэтай драматызацыі, тыпу, тут ідзе прыкалдэсы, тут нейкія смехуючачкі, тут жарс пашла, тут увогуле драма, ёкарны бабай. Такі калейдаскоп. Напрыклад, мне стылістычна спадабалася момант такі стылістычны, як гэтага гуля выкопвалі. То бок нейкія такія рэшткі. Так, это ўвогуле, слухай, такі выдатны... Вось гэта паўцьма, вось гэты нарады, у чым яны апрануты, нібыта як нейкія сапраўды там 19 стагоддзя, які ідуць раскопваць труну, нешта такое. І ўсё гэта выглядае як цікава прапрацаваныя квесты ўнутры гульні. Як яны прынеслі гэту курыцу, паставілі, як будзе правяраць, ці гуль, не гуль, і ты глядзіш, і ты такі, мне спадабалася. Стылістычна шмат якія эпізоды зняты кайфовыя, стылістычна ёсць не кайфовыя эпізоды. Моманты я маю на ўвазе. Мне, напрыклад, гэты Т-60 братэрства Сталі, выглядае тупа як Power Rangers нейкі. Ён такі нейкі незграбны. Я ў сэнсе браня Т-60, як ён лётае ў паветры, як ён реально Power Rangers нейкі такі лялячны, неяк спускаецца, ходзіць. Я не ведаю, ці яны, канечне, магчыма, яны рабілі гэта адмыслова простое, што тыпу не будзем спойлерыць, але чалавек не вельмі добра умее карыстацца гэтым касцюмам, але ж ўсё ж таки выглядае, што, я не ведаю, можа яго трэба было праз камп'ютарную графіку лепш намаляваць, чым нібыта ён у нейкі. Карацей, яно неяк выглядае неяк так
нязграбна і неяк крыху яно выбіваецца і крыху як танна неяк ведаеш такая дзешманскі крышачку. А так яна нібыта разбіта на шмат такіх дробных эпізодзікаў, як называю их квестамі. Тут можна ўбачыць, паказваюць нам ажно перкі ўсе, ну асноўныя перкі. Там, калі ён, напрыклад, страляе, камера ляціць за куляй, і куля прабівае чэпзіка, ты адразу разумееш, ну, гэта як крыты ў Fallout працуюць. Я яшчэ гэта не бачыў, не дайшоў. Ну, я ў сэнсе, што там ці куля пролятае праз аднаго і трапляе ў другого. Таксама перк з Fallout. Ну, то бок, яны з гэтай рэчы, ці калі я яшчэ не... Ладно, буду спойлерить. Ну, там есть рэчы, што ты разумееш, што стымулятор мяне здзівіў. То бок, яны ўсё вось як у гульні яны ўзялі, дасталі і перанеслі ў серыял, не пачынаючы выдумляць нейкія супер-пупер там прыкалдэсы. То бок, калі стымулятор працуе так, што табе адразу добра робіцца, ён у серыяле так працуе. Што стымулятор, калі уколіць, дык адразу это будзе здароў, усё у мяне добра. Тоду Говарду падабаецца, што ты раскажаш. Што мне падабаецца, да? Ён такі, добра. Добры хлопчык. Добры хлопчык. Але мне падаецца, ён у яго ў вачах яшчэ, ведаеш, што пытанне, а колькі разоў ты набыў Skyrim? Я толькі 2. Ну, вось, ён... Пры гэтым ёсць адчуванне не цэласнасці серыяла, то бок, што вы сапраўды нібыта нейкую частку здымаў адзін чалавек, а нейкую частку здымаў другі чалавек. То бок, недзе гэта ўсё вельмі так, ну, падабаецца глядзець, а недзе выглядае вельмі камерна, нібыта бачыш, што гэта вось дэкарацыі, вось яны па гэтых дэкарацыях боўтаюцца чэпзікі ў нейкіх выдуманых касцюмах, прыдуманых, нібыта яны там ці рэйдары, ці яшчэ нехта нейкі такі прыдуркаватыя трохі. І, ну, складна, няма вось гэтай цэласнасці, але ж скажу, што гэта не зусім хрэновы серыял. Вось магу так падсумаваць, што яго можна паглядзець, і калі не ставіцца да яго як да супер нейкай спробы, не ведаю, зрабіць суперсур'ёзны Fallout. Вось, дарэчы, яшчэ адзін заўважыў такую штуку, што у мяне было адчуванне, нібыта я убачыў крыху, як выглядае сапраўднае жыццё ў сусвеце Fallout. Тобто, калі ты гуляеш Fallout, умоўна, ты бачыш NPC, што яны шнуюць, яны ходзяць, нешта вошкаюцца, а тут ты нібыта бачыш месцамі вось эту нейкую жудасную сапраўднасць постапакаліпсіса, дзе вось, ну, сапраўды, там не ўсё так весела, і там, ну, нейкае гаўно. І гэта я якраз таки кажу пра вось гэты лагер, дзе яны трэніраваліся, ты разумееш, што, ну, вось так свет можа выснаваць. Ну, з пункту гледжання NPC ты паглядзеў на... Так, ты вось, чалавек звычайна не супергерой, не это, а просто чэпзік, які, як ён кажа, што там, калі ён там... Мне вельмі просто ўразіла гра гэта акцёра на пачатку, гэта Максімус, хлопчык, калі ты даглядзеў, дзе пра яго гэта сяброўка, сказалі, што яна будзе з эсквайрам, то бок зброеносцам. Гэта сяброўка, я думаю, гэта сябр. У мяне ў агушцы яна гаворыць жаночым голасам. Я думаю, просто гаворыць, ну, просто такі голас у хлопчука. Я думаў, што гэта дзяўчына. Не, ну, можа, ты не памыляешься, насамрэч, я таксама... Я не магу гаварыць дакладна. І ў мяне ўзнікалі пытанні наконт таго, хлопчык, гэта ці дзяўчына, але там іншых дзяўчын, падаецца, і не было. Просто ў гэтай бандзе, можа, гэта просто вельмі фемінны сябар. Вось, і там, дзе яго, ну, тыпу, узялі, і ён там, дзе сядзеў, плакаў з гэты момант. І мне, вось там я быў уражаны яго ігрой. Тыпу, нібыта... Хочется сказаць, што, дзядзька, ну, для гэтага серыяла мог так і не выкладвацца. Ну, не ведаю чаму, але ён так вот мяне ажно зачапіл. Я люблю драмы, я люблю, вось, калі з чалавека ідзе, і там ён ажно неяк так раскрыўся, я Воу, это у Fallout такая драма. Карацей. І што? Можна ж сказаць, што аматараў Fallout трэба ўсё ж такі падзяляць. Карацей, ёсць тыя, хто любіць Fallout, а ёсць... Ладно, не так. Олдскульны Fallout. Ну, просто ёсць суполкі... Трушныя.
трушныя, якія не ўспрымаюць Fallout ад 3 і вышэй. Ну. Наверное, конечно, трэба сказаць, што ўсё ж таки это розныя гульні. І трэба просто абсолютно адно ад аднаго, 1 і 2 гэта адно, а 3 і далей гэта іншы Fallout. І просто ў гэтым сеттынгу. І хутчэй за ўсё тыя, хто хаяць Fallout 3+, Fallouты усе, хутчэй за ўсё вы знойдзеце там мільярд рэчаў, якія вам не спадабаюцца. Я ўпэўнены. Так что, калі вы ставіцеся нармальна да фалаутаў і спакойна ў іх гулялі, і хоць вы можете не лічыць іх там AAA гульнямі, я таксама не лічу. Я прайшоў Fallout, я магу яго вярнуцца гуляць, я не лічу яго супер там. Я маю на увазе 3+ часткі. Не лічу яго там супер вау гульнёй, але я ў свой час шмат часу на іх змарнаваў, не змарнаваў, але ж пабавіў час. Таму вам можа зайсці. Калі вам нармальна фалауты апошнія, вам зойдзе. Не зойдзе, можа зайсці, можете паспрабаваць. Калі вы не хочу просто нікога крыўдзіць. Упарты прыхільнік першых 2 фалаутаў, імаверна, серыял вам не спадабаецца. Так, ён абсалютна не такі па настрою, як тая пустэча, якая ёсць пустка. Пустка. Вось. І так, гэта, гэта, як это сказаць, гэта смешная будучыня у смешных дэкарацыях, але з смешна трэшовая такая. Там іншы раз я такое глядзеў. Ты сур'ёзна зараз гэта зрабіў? Вы сур'ёзна гэта зараз паказалі? Вось, я настолько не чакаў гэтага, не чакаў. Калі там бяруць галаву просто як яблык расплюшчуць. Воу! І гэта не убіраюць камеру ў гэты момант, нічога, яны просто так і застаецца, просто глядзі на гэта. Воу! Вось, і гэта такая смеласць крыху, тое, як яны мае чаканні пераўзышлі. Мне гэта спадабалася, і я у свой час у Fallout шмат гуляў, у 3, у Нью-Вегас. Але ў свой час для свайго часу яны і былі добрымі гульнямі, як мне падаецца. Гэта калі былі Скайрымы, Oblivion, это цяпер Fallout 4 і ўсё, што аддалей адбываецца, Starfield. Вось гэта стыль беседкі, які павінен быў застацца ў мінулым, але прарастае ў сучаснасць, дзе ўжо і гейм-дызайн, і гульні вельмі моцна змяніліся, а фалауты засталіся такімі ж, як і былі. Што я хацеў сказаць проста да ўсяго, да таго, што ты сказаў, дадаць, што я вельмі шкада мне было вельмі, што у нас няма такой гульні пра Fallout, які серыял нам паказваюць, што вось няма чагосьці такога больш дарослага, што ли, не ведаю, як это сказаць правильно. Але серыял мне спадабаўся, прынамсі, больш, чым апошняя гульня сусвету Fallout. Дакладней 4. Не памятаю, што там 76 ці 4 выхадзілі раней, але ў усялякім разе не тое. Мяне асабліва не зачапіла.